Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, паважаныя сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Паўлінку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Паўлінка – камедыя Янкі Купалы, якая з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю Беларусі. Андрусь, вашы ўражанні ад кнігі і спектаклю. Сапраўды, вы слушна сказалі, у 2019 годзе Паўлінцы быў нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. І таму мы сёння можам казаць, што сапраўды мы маем такую тэму вельмі важную. Што датычыцца маіх асабістых уражанняў. Па-першае, што п'есу я прачытаў дзесьці яшчэ ў школьныя гады. Не памятаю дакладна колькі, такім падлеткам быў. На той момант мне здалося, што такі вадавільчык цікавы. Пазней я перачытаў яе ва ўніверсітэце, ўжо калі навучаўся на гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэту, і конечно, мяне зацікавіла пытанне беларускай шляхты. Таму што там такія шляхецкія застенкі, шляхецкія звычкі, такое пытанне беларускага нацыянальнага адраджэння. Калі я перачытаў яе так адносна нядаўна, гадоў 5-6 таму, то мне так зацікавіў адзін момант, што спектакль, ён адрозніваецца ад п'есы чым? Канцоўкай, заканчэннем. Калі ў спектаклі такі шчаслівы канец, што там закаханыя Якім і Паўлінка, яны там збягаюць, заручаюцца, і што яны атрымліваюць такую магчымасць стварыць сям'ю, то тут у п'есе ў Янкі Купалы прыходзіць паліцыя і забірае, арыштоўвае Якіма Сароку, каханага Паўлінкі. І я думаю, чаму такія моманты. Сапраўды Купала, ён паказаў такой камедыйнай сюжэце такі драматычнае заканчэнне. І гэта яно паказвае, што Купала хацеў звярнуць увагу на сур'ёзнасць тэмаў, паднятых у гэтым творы. Распавядзіце гісторыю напісання п'есы. Янка Купала напісаў п'есу ў чэрвені 1912 году. Як ён сам пазней успамінаў, п'еса была напісана ў фальварку, дзе жыла ягоная маці, Бенігна Івановна. Фальварк называўся «Акопы». Гэта сучасны Лагойскі раён Мінскай вобласці. Ён пісаў сваіх персанажаў, спісваючы са сваіх суседзяў. А ён быў такой асяроддзі беларускай дробнай шляхты. Напрыклад, сям'я Аблачымскіх, гэта Сцяпан Крыніцкі і Францысь Пустарэвіч. Там шляхцюк такі павелак ваяводскі, гэта пан Адальф Быкоўскі. Паўлінка, гэта дачка Гілярыя Аблачымскага Ядвіга. Казалі, што яна была вельмі прыгожая і была такая, было нешчаслівае ў яе каханне без узаемнасці. Ён напісаў, гледзячы на сваіх суседзяў, і некаторыя нават пазнавалі сябе ў гэтым творы, нават злаваліся на яго, таму што высмеяў некаторыя рысы. А ён напісаў яе вельмі хутка, і п'еса выйшла, як выяўляецца, вельмі ўдалай, што стала гісторык-культурнай каштоўнасцю народа. Сцэнічны лёс Паўлінкі. Адразу пасля напісання п'есы, гэта фактычна самы пачатак 1913 года, таму што ад рукапісу яшчэ пайшоў час да яе друку, ужо п'еса была пастаўлена фактычна адначасова ў Пецярбургу і ў Вільні. У Пецярбургу яе паставіў такі актыў беларускага літаратурна-навуковага гуртка, якім кіраваў Браніслаў Тарашкевіч. А у Вільні паставіў беларускі музычна-драматычны гурток, якім кіраваў Алесь Бурбіс. І цікавы момант, што у віленскай пастанове галоўную ролю грала Соф'я Маркевіч, а у пецярбургскай Паўліна Мядзёлка. Гэта былі першыя такія пастановы, былі водгукі шматлікія і вельмі станоўчыя. Пазней гэту п'есу ставіў Фларыян Ждановіч у 1917 годзе і ўжо ў 1920 годзе. Тэатр БДТ-1, Беларускі дзяржаўны тэатр нумар 1, пазней атрымаў назву «Імя Янкі Купалы». П'еса была адноўлена ў больш-менш сучасным выглядзе ў 1944 годзе і ўпершыню пастаўлена ў эвакуацыі ў Томску рэжысёрам Літвінавым, які якраз і змяніў яе канцоўку п'есы. І з гэтай змененай канцоўкай яна дайшла, ў прынцыпе, і да сучаснасці. Купалаўская Паўлінка і Паўліна Мядзёлка.
Вось менавіта такое цікавае пытанне, таму што пра Янку Купалу і Паўліну Мядзёлку ходзяць цэлыя легенды. Па-першае, ходзяць легенды, што на той момант ён быў не жанаты, калі ён пісаў п'есу, і калі я ставілі першыню, што ён меў сімпатыі да яе, як мінімум, там ці быў закаханы нават. А сама Паўліна Мядзёлка ўспамінае, што ён падарыў ёй фотаздымак і вельмі быў уражаны вось гэтай роляй, якую яна выканала. Сам Янка Купала ва ўспамінах Паўліны Мядзёлкі ён паўстае такім вот чалавекам, якім не сабраны, разгублены, які ўвесь у творчасці сваёй і гэтак далей. Некаторыя кажуць, што Паўлінка і Паўліна Мядзёлка з яе спісана гэта роля, але гэта далёка не так. Гэта відавочна, яна была зусім іншым чалавекам, і мне здаецца, што Купалы быў перыяд сімпатыі да Паўліны Мядзёлкі, але ён хутка скончыўся. Актуальнасць п'есы. Калі казаць пра актуальнасць п'есы на сённяшні дзень, то у першую чаргу яна паказвае такую вось каштоўнасць кахання, што каханне яно большае, чым людскія такія забабоны. І вось гэта сапраўднае каханне, і людзі здольныя перадолеваць вялікія перашкоды. А другі момант гэта тое, што сярод беларусаў ёсць самыя розныя людзі, але кожнае новае пакаленне яно лепшае за папярэдняе, таму што звычайна лічыцца наадварот, што ідзе дэградацыя. Купала паказаў, што прагрэс ідзе. У гэтым сэнсе яго таксама наватарства. Некаторыя кажуць, што мадэрнісцкая п'еса. Таму, канешне, мне здаецца, яно вельмі актуальным. Я таксама лічу, што новае пакаленне павінна быць лепшае за папярэдняе. Цікавыя факты. П'еса гэта перакладзена на шэраг моваў, на ўкраінскую, на расейскую, на латышскую, і гэтак далей. Яна вось стала гісторыка-культурнай каштоўнасцю, і Паўлінка, яна з'яўляецца брэндам купалаўскага тэатру. Вось. У дзяржаўным музеі Янкі Купалы ёсць рукапіс Паўлінкі, дзе можна азнаёміцца з арыгіналам, проста падысці пачытаць. І там захоўваюцца ўсе сцэнічныя касцюмы, прынамсі 40-х гадоў да пачатку 21-га стагоддзя. Таму можна вось гэта наведаць. Пазнаёміцца з Паўлінкай таксама можна праз тэлефільмы. Ёсць тэлефільм і ёсць тэлеспектакль. Но гэта наш бренд. Любы твор – думкі аўтара. Знакамітая камедыя «Паўлінка», якая стала нетленкай, не выключэнне. У цэнтры падзей разумная, дасціпная, вострая на язык Паўлінка. Яна любіць свабоду, можа пастаяць за сябе і за сваё каханне. Хоча, як і кожны з нас, ісці ў жыццё самастойнай дарогай. Ідэі настаўніка Якіма Сарокі, якога яна пакахала, маюць уплыў на яе. Але, як можна здагадацца, на шляху закаханых перашкоды. Фінал гісторыі драматычны. Якіма арыштавалі па даносу бацькі Паўлінкі. Так звычайная сямейна-бытавая сітуацыя перарастае ў канфлікт, а кніга і п'еса ў сацыяльную праблему. Хтосьці сказаў, што Паўлінка – энцыклапедыя беларускай душы. Я думаю, што кожны дзень для кожнага чалавека выклік. Янка Купала абуджаў тагачасных беларусаў да новага жыцця сваімі словамі і вобразамі. А што прымушае нас рухацца наперад да новага і лепшага? Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!